Упершыню на беларускім тэлебачанні унікальны праект «Жывая спадчына». Праграма пра тыя праявы народнай творчасці, якія набылі статус гісторыка-культурнай каштоўнасці Беларусі. Так, 23 лістапада 2017 года у спіс нематэрыяльнай культуры трапіла лясное бортніцтва. Бортніцтва або калоднае пчалярства — рамяство старажытнае, на першы погляд простае і зразумелае. У лесе на дрэве падвешваюць драўляную калоду з дуплом унутры. Замальваюць пчол, а потым забіраюць адтуль мёд. Менавіта гэтай справай з года ў год ад вясны да восені займаюцца бортнікі Лельчыцкага раёна Гомельскай вобласці. Справа гэта ад пакалення да пакалення ніколі не перарывалася і не знікала на працягу стагоддзяў. Рамяство тут перадавалася ад дзеда да бацькі, ад бацькі да сына. І сёння на беларускім Палессі налічваецца больш за 200 падобных пчаляроў. Падлікам і захаваннем мясцовай бортніцкай культуры займаюцца супрацоўнікі Лельчыцкага краязнаўчага музея. Это не веревка, это жень или лезиво. Этим экспонатом мы очень гордимся. Это приспособление для поднятия человека к борте. Нам ее передал Шкудун Василий Иванович. Он уроженец деревни Глушковичи. В семье, по его словам, 5 поколений, и мы посчитали примерно этой Жене 200 лет. Жень або лезіва — спецыфічная прылада, уласцівая толькі лясному бортніцтву. Гэта доўгая вяроўка, якая выкарыстоўваецца для ўмацавання бортніка на дрэве каля калоды. Жень пляцецца касічкай, а лезіва ў кругавую з палосак скуры буйной рагатай жывёлы, каровы, быка або лася. Лезіва або жень складаецца з дзвюх частак: доўгай вяроўкі з драўляным круком для фіксавання пятлі, а таксама з драўлянай лавы дошкі для сядзення бортніка. У музей не аддае, а карыстаецца жэнню і да гэтага часу патомны бортнік Андрэй Іванович Чубчык з вёскі Глушкавічы. Гэтая самаробная вяроўка перайшла ў спадчыну ад яго дзеда. 30 метраў жэні сплецены з кавалачкаў ласінай скуры. Не адзін лось пайшоў на гэтую вяроўку, кажа сур'ёзна Андрэй Іванович. А каб яна заставалася мяккай і зручнай, пчаляр час ад часу змазвае яе дзёгцем, як рабіў яго дзед. Деды мои Смилошевич по отцовской линии, по материнской, здесь лужковцы. Вот. Все, деды охотники, рыбаки, бортники. Хозяевали люди сами, старались, на себе работали, для себя, для семьи. Вот вторая борть у меня. Я всю жизнь водителем проработал, я на пенсию ходил, мне было 42 года стажа водительского. Армия считалась, все, советская. А это для души, для занятий, для семьи. Вот. Вот у меня где-то около 50 колод таких. Вот третья моя борть. У гэтым сасновым лесе Андрэй Иванович трымае тры калоды. Усе яны падвешаны гарызантальна пад вуглом 25 градусаў. Той бок, які вышэй, называецца галава борці. Па-першае, тут знаходзіцца самая важная пчала — матка. Па-другое, тут заўсёды ёсць мёд. На зіму бортнікі пакідаюць пчолам напоўненыя соты ў галаве борці, каб тыя не загінулі ад голаду. А па-трэцяе, галава — гэта самае цёплае месца ў борці, дзе пчолы гуртуюцца на зімоўку. Сейчас же много, сейчас карпатские есть, кавказские есть пчелы. Наша полесская, да, есть они чуть меньше, чуть больше. Пчелки такие разные отличаются. Наши полесские именно, работящие, привыкшие к этому. Сейчас уже адаптировались и эти пчелы. Восеньскі ранак на Палессі пачынаецца калі не з туману, то з дажджу. Сёння з надвор'ем Андрэю Іванавічу не пашанцавала. Мокрая і слізкая кара небяспечна для бортніка. Тым больш калоды падвешаны вельмі высока. Залезць немагчыма. Андрэй Іванавіч абыходзіць сасну вакол і прымае цвёрдае рашэнне вяртацца дадому у Глушкавічы. Глушкавічы стаяць на мяжы з Украінай, вёска вялікая. У кожнай хаце па бортніку, на кожным двары па калодзе. Аднак пчаляры вельмі закрытыя людзі, чужых вачэй не любяць. У іх тут як бы свой клуб, сваё братэрства. З усёй вёскі толькі адзін Андрэй Іванавіч Чубчык згадзіўся на размову. Да астатніх не падступіцца. Крушина же в лесу, ягода цветет, и черника, и брусника, все это все цветы. Крушина, липа где есть. Вот это все, что медоносит. Пчела же она как пчела, она рабочая пчела. Они ищут, они летят и за 10 километров, и за 8. Но самый взяток продуктивный 2 километра. Пчелы, вот они сообщают, нашла взяток, она прилетела и она сообщает своим, а как сообщает, вот, как танцует, вот я это читал это, литературу, и они знают уже, и работящая, полноценная семья принесет. А чтобы иметь мед, надо ульев 200 в разном месте. И 1000 раз залезть, и будешь медом. Ну, дальше пошли, я вам заготовки покажу. Это вон они, осторожно там. Они, где-то вот заготовка, это ранней весной я заготовил. И вот это. И вот они сохнут год. Тенечку накрыть. Они сохнут год, вот до весны они будут сухие. Пчелы ж любят, какие люди, они комфорт любят, чтобы квартира хорошая была. Сухая, теплая. Вот. Это очень колоды хорошие. Это сосна старая, очень старая, где-то около больше за 100 лет. Осторожно, может охотник порвать. Тирать, лежать. Для вырабу калоды Андрэй Іванавіч карыстаецца і сучаснымі інструментамі, і дзедавымі. Вось, напрыклад, гэта пэшня, як тут кажуць, або долата, насаджаная на тоўстую драўляную ручку. Пэшняй даўбецца камора, то бок уся унутраная полая прастора калоды, дзе, уласна кажучы, і будуць жыць пчолы, ды насіць мёд. Вот такие колодки. Больше, меньше, это вот в саду я поставил. В саду. Вот эта штука закрывать. Вот ветра, от чего это называется снет. Снето. Вот это. Вот это. Аж вот леток. А вот это называется довж. Як бачна, у адной вёсцы гавораць калода, у другой борць, у трэцяй вулей. Аднак рэчы гэтыя розныя. Борць гэта натуральнае дупло ў старым дрэве, то бок гэта частка дрэва. З борці пачалося лясное пчалярства. А вось калода гэта кавалак дрэва са штучна зробленаю пустою поласцю унутры. Такія калоды ў Лельчыцкім раёне робяць усе пчаляры. Не выключэнне вёска Букча, мядовы і журавінавы рай. Тут сасновыя калоды можна сустрэць прама на дарозе. Праўда, паглядзіце, яны не ляжаць, як у Глушкавічах, а стаяць, сохнуць. Таксама вертыкальна яны будуць прымацоўвацца на дрэва. Бортнікаў у Букчы шмат, але тут ніхто не хоча ісці на кантакт. Адзіныя, хто пагадзіліся, сям'я Яворскіх, пляменнік і дзядзька. Яны ідуць за мёдам. Дробны дождж не заканчваецца, а туман не рассейваецца. З восеньскім надвор'ем не ўгадаеш. Аднак Яворскія не губляюць надзеі. Іх калода вісіць невысока, але ўсё роўна лезці на мокрае дрэва небяспечна. Пару гадоў таму Валерый Яворскі даставаў мёд, упаў і зламаў нагу. Сёння ён да калоды не палезе. Рызыкаваць будзе яго пляменнік Слава. Оно зависит от, як то, от погоды лета. Вот засушливый год гораздо больше меда. Но если дождливое лето, они же не летят в дождь. Сидят у ульи, съедают то, что наносили. У гэтым лесе калоды стаяць на кожным кроку. Справа, злева, наперадзе. Тут борць, там борць. Усе яны належаць розным гаспадарам. І кожны пчаляр ведае, дзе яго, а дзе чужы вулей. Ніхто не робіць ніякіх апазнавальных знакаў або знамёнаў. Тут людзі давяраюць адзін адному. Праўда, пчаладзёраў таксама хапае. Есть специалисты, приедут ночью скинуть, обмотали и все увезли. Дождж перастаў, і яны вырашаюць усё ж такі лезці на дрэва. Але перад тым, як пачаць гэтую небяспечную аперацыю, мужчыны запальваюць дымар, прыстасаванне для адпужвання пчол дымам. Пчаліныя сем'і бываюць розныя. Адні добрыя і працавітыя, а другія злыя, а значыць, лянівыя. Як сабе будуць паводзіць пчолы, калі адкрыецца канкрэтна гэты вулей, нават Слава не ведае. Тут усё залежыць нават не ад чалавека, а ад пчалінай самкі. Она только отлаживая личинки, это матка называется, заполняя, и уже пчелы работают, только рабочие пчелки носят мед. Трутнищие, их выкидают бывает, они гораздо больше за рабочую пчелу. А матка, она длинная такая. Она одна руководит там, ака, в улье сидит, она в голове. Ее николи не достанешь. Где осторожно. Сыро, мокро. Мокрый, мокрый дуб. На эту сторону надо перейти, Слава. У нас про леса сильно много сгорели. Их повырезали, и засела такая трава, вот иван-чай. Вот с него сильно берут пчелы мед. И мед такой вкусный, просто его есть хочется. Спрытнасць, вопыт і маладосць дапамагаюць Славе дабрацца да калоды і ўмацавацца. Зараз другая перашкода. Пчолы. Бортніку трэба хутка зняць снед і адкрыць камору з мёдам. А сами дадут эти пчелы. Звычайна Слава забірае мёд голымі рукамі, але на гэты раз ён надзеў пяльчаткі. Пчолы аказаліся злымі і кусачымі. Адзінае, што ратуе – дым. Слава Яворскі – патомны бортнік. Шмат якіх пчол бачыў у жыцці, але такіх лянівых ніколі. Яго чакае поўнае расчараванне. Ён адрэзвае соты кавалак за кавалкам і выкідвае. Справа ў тым, што яны без мёда, яны пустыя, абсалютна. Кусаются, с меда не наносили. Кусаться научились. Если его мы не выберем, на следующий год они начнут только раи откладывать. Выпускать раи. Бывает, за неделю могут выйти три роя, но они уже не работают на мед. Надо удалить нижний слой от этого пустого воску. Пустой нужно выбрасывать. Они отлаживают червь, и ну, только раи будут появляться новые. Все. Всё. Они мед не носят. Злыя і пчолы і бортнікі. Нарэшце Слава дастае на палову запоўнены мёдам кавалак, але радасці ад гэтага яшчэ менш. Дядзька Валерый і ягоны пляменнік вельмі расчараваныя гэтай борцю. Яны забіраюць той мёд, які дасталі з надзеяй, што астатнія калоды будуць больш удалымі. Калі ж паглыбіцца ў гісторыю, то з 14 стагоддзя ў беларускіх гарадах і мястэчках існавалі нават карпаратыўна-прафесійныя аб'яднанні або цэхі бортнікаў з шырокімі правамі самакіравання. Кожны цэх меў свой статут, пячатку, скарбонку, харугву з выявамі патрона пчалярства Іаана Златавуста. І зразумела, кожны меў сваіх пчол. У вясковым асяроддзі існавалі нават мядовыя брацтвы. Статуты Вялікага Княства Літоўскага заканадаўча замацоўвалі правы пчаляроў. А вось калі ВКЛ адышло да Рэчы Паспалітай, пачаўся заняпад бортніцтва. Прычына: масавыя высечкі лясоў для прамысловых мэт і продажу. У 19 стагоддзі бортніцтва саступае месца калоднаму пчалярству, якое захавалася да нашых дзён у вёсках Лельчыцкага раёна Гомельскай вобласці. Адна з такіх вёсак Сярэднія Печы. Тут жывуць і працуюць бортнікі рода Юшкевічаў. Дмітрый унук знакамітага дзеда-бортніка Александра Івановича Юшкевіча. Менавіта дзядуля і навучыў яго пчалярнаму рамяству. Таму борць калоду Дмітрый робіць так, як вучыў дзед. Спачатку на калодзе вызначаецца доўж. Гэта вузкая прамакутная адтуліна. Потым праз яе пешняй доўбяць камору борці, то бок унутраную полую прастору. Доўж потым закрываецца драўляным бруском і дадаткова дошкай пад назвай снет. Побач са снетам потым будзе прасвідраваны ляток, то бок вока, то бок адтуліна для ўваходу пчол. Як мы ўжо казалі, увосень пчаляры выбіраюць мёд да доўжы, астатні пакідаюць пчолам на зімоўку у галаве борці. Я учился сам, смотрел на деда, там, ну, дядька занимался, дед, в основном дед, я-то жил у деда. Ну, смотрел, как и он, потом сам начал лазить. Он меня отправлял, уже постарел немного, я лазил. На жаль, дзядуля Дмітрыя Александр Іванович Юшкевіч у мінулым годзе сышоў з жыцця. У свае 87 гадоў ён палез на дрэва паглядзець борць і упаў. Зламаў рабро. У шпіталь завезлі, аперацыю зрабілі, але праз год дзядуля памёр. Не мог без сваіх пчол жыць. Он говорил, я вам поделю всем, типа, дам, будете помнить меня, говорит. Ну, он до последнего их робил, робил и робил. вёсцы Старыя Печы захаваўся падворак Аляксандра Юшкевіча, а галоўнае, пчалярныя калоды, якія ён не паспеў зрабіць. Яны тут так і ляжаць, як быццам чакаюць свайго гаспадара, як быццам ведаюць, што яны яшчэ камусьці спатрэбяцца. І дождж даўно скончыўся, і прамяні восеньскага сонца пачалі настойліва прабіваць тоўстыя аблокі. Вечар серага сырога дня абяцаў быць цёплым і светлым. А гэта значыць, час ісці ў лес. Дзмітрый узяў усе прылады і накіраваўся да дзедавай борці. Падрыхтоўка Дзмітрыя ўражвае. Гумовы камбінезон, гумовыя пяльчаткі, запраўлены дымар, як быццам не да пчол ён збіраецца, а ў космас. Малады бортнік не выкарыстоўвае дзедаву скураную жэнь, толькі крэпкую сучасную вяроўку. Дрэва сухое, з разлапістымі галінамі. Па ім адносна лёгка ўздымацца да борці. Вось вам і альпінізм па-палескі. Таксама спрытна пчаляр адкрывае доўж, і вось яны, родненькія, вылятаюць. Самое главное — матка. Она дает команды. Ее еще надо место, чтобы понравилось. Не так абы куда. Она не сядет, бывает. Хоть ты ей мани, не мани, она не сядет, если ей не нравится место. Если ей нравится место, да, она сядет. Что приманиваем? Творим весной, делаем воскодав. Менавіта лячэнне і тварэнне пчол адбываецца вясной. Тварыць значыць апрацоўваць вулей унутры балотняй раслінай пад назвай багун і прывабліваць рой пахам мёду. Багун, галінкі вольхі, мох кладуць на дно для павелічэння вільгаці. Пырскаюць васкадавам, квас такі ёсць мядовы, і вешаюць соты ў галаву борці, таму што пчала носіць мёд зверху ўніз. А вось займацца лекаваннем калоды — гэта значыць абрэзваць стары воск і чысціць вулей ад павуціння, смецця і іншых насякомых. Першыя ворагі пчалы — гэта павукі ды мурашкі. Летом мы ничего не делаем. Если мурашка напала, мы обрабатываем, чтобы не выгнала пчелу. Она, если мурашка, особенно такая маленькие черные мурашки, они выгоняют пчел с улья. Обрабатываем, глядим, присматриваем. Их и шерсть не бывает, выгоняют. Клещ, клеща. Обрабатывать надо еще от клеща. Ставятся пластины. Пластины у рамочные мы ставим, и у колодки ставим по весне, туда и по осени бывает ставим. Зараз-то у нас нету, еще не купили, но заказали, придут пластины от клеща. Бо клещ за зиму, если клещ нападает, семья погибает тоже. На гэты раз пашанцавала. Пчолы аказаліся і добрымі, і паслухмянымі, і працавітымі. За лета яны прынеслі амаль поўную калоду мёду, чыстага, празрыстага, залатога і салодкага-прысалодкага. Дарэчы, тут няма ніводнага грама цукру. Мясцовыя бортнікі кажуць, што іх лясны мёд лечыць 149 захворванняў, а можа і ўсе 150. Вось чаму жыхары Лельчыцкага раёна такія спрытныя, спартыўныя і заўсёды маладыя.